У эфире Радио Свобода, з вами Валер Калиновский, и наша камера усталяваная у великим прессовым центре саммиту Усходнего партнерства 2017 у Палаце Европы у столице Бельгии Брюсселі. Менавіта тут сегодня только что закончился пятый саммит программы Усходнего партнерства. Нагадаю, что ранейшие саммиты отбывались у Празе, Варшаве, Вильні и Рызе. И на все эти саммиты не был запрошены кіраўнік Беларуси. Беларусь была представлена на ўзроўні віцэ-прэм'ера, амбасадара у Польшчы, і апошнія два самміты перад гэтым беларускую дэлегацыю узначальваў міністр замежных спраў Уладзімір Макей. Адметнасць гэтага самміта, магчыма, рызынка была бы, калі б Александр Лукашенко пагадзіўся з запрашэннем яго на гэты самміт, каб ён узначаліў беларускую дэлегацыю, праводзіў тут перамовы. Але фактычна ў апошні момант, у мінулы панядзелак, Александр Лукашенко, ці, скажем так, Міністэрства замежных спраў паведаміла, што беларускую дэлегацыю узначаліць не ён, а зноў міністр замежных спраў Уладзімір Макей, які сёння прыбыў у Брюссель на саммит, які не меў нейкіх асаблівых двухбаковых сустрэчаў, але толькі ўдзельнічаў у пленарным паседжанні, меў кантакты падчас абеду і падчас паседжання, падпісаў адну дамову аб транспартным супрацоўніцтве, такім транспартным калідоры еўразійскім, разам з Магеріні, прадстаўніцай Еўразвязу па знешніх пытаннях. І гэта фактычна адзіны дакумент, які быў падпісаны беларускай дэлегацыяй. Два важныя дакументы, якія фактычна падрыхтаваныя на гэты момант, але яшчэ застаюцца некалькі тэхнічных і палітычных пытанняў, як сказаў гаспадар Макей. Вось гэта аб лібералізацыі візавага рэжыму для беларусаў і, адпаведна, аб рэадмісіі нелегальных уцекачоў і на гэты момант таксама не падпісаны. Перамовы аб іх падпісанні і аблягчэнні візавага рэжыму для беларусаў ідуць ужо 4, ці 5, ці 6 гадоў, недзе з 2012-2013 году. Канца іх няма, хаця беларускія ўлады і ўжо і прадстаўнікі Еўразвязу абнадзейваюць, што неўзабаве, прынамсі, візы будуць меней каштаваць для беларусаў, будуць меней каштаваць. Апрача того, да разгляду на гэтым самміце была прапанаваная праграма супрацоўніцтва Беларусі і Еўрапейскага звязу до 2019 года у выглядзе мемарандуму аб паразуменні наконт канкрэтных праектаў, якія маглі быць рэалізаваныя бліжэйшым часам. Гэтая праграма прадугледжвае фінансаванне развязу для Беларусі ў памеры 136 мільёнаў еўра. На гэты момант гэты мемарандум таксама не падпісаны, грошы яшчэ не выдзеленыя, і можна чакаць, што яны будуць гэтыя дамовы бліжэйшым часам, якім чынам заключаны паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам, але тут выступае супярэчнасць з боку Літвы. На гэтым самміце літоўская дэлегацыя вельмі актыўна выказваецца супраць будаўніцтва Беларусю атамнай станцыі у Астраўцы, літаральна ў некалькіх дзесятках кіламетраў да літоўскай мяжы, да сталіцы Літвы Вільні. Гэтакія заявы рабіў міністр замежных спраў Літвы Лінкавічус. Сёння прэзідэнтка Літвы на пленарным паседжанні заявіла, што Беларусь, не улічваючы міжнародныя нормы і стандарты, вядзе будаўніцтва гэтай станцыі і не рэагуе на патрабаванні суседзяў літоўскага боку. Яе падтрымаў старшыня Еўрапейскай рады Дональд Туск. Такім чынам, скажем, гэты мемарандум затрымліваецца, хаця я спытаў міністра Макея на выніковым брыфінгу, што, маўляў, ці сапраўды, наколькі важна Літва перашкаджае падпісанню гэтага дакумента, гэтай праграмы на суму 136 мільёнаў еўра дапамогі на рэформы ў Беларусі. Ён сказаў, не, гэта нібыта ніякай не ўплывае Літва, што гэта неўзабаве будзе ўсё ж падпісана, але на гэты момант няма такога падпісання. Літаральна толькі што закончыўся брыфінг Уладзіміра Макея, ён гаварыў 44 хвіліны, 44 хвіліны выступаў, распавядаў па пазіцыю, больш па тэхнічныя моманты, больш пра супрацоўніцтва ў галіне эканомікі, транспарта, магчымых там камунікацый і далейшай справаў. Ён сказаў, што гэта такі вельмі спакойны самміт, адбыўся без всякіх там, скажам, нейкіх скандальных момантаў, все было так выверана. Я б адзначыў бы, што важнае у той выніковай дэкларацыі сённяшняга самміту. Я пашукаў, я не знайшоў аднаго слова «Расія».
па ўсім дакуменце няма такога слова Расія. Нягледзячы на тое, што настойвалі Украіна і Грузія на тым, што трэба указаць ролю і месца Расіі у тым, што яна вядзе агрэсію супраць Украіны, вела агрэсію супраць Грузіі, што яна гібридныя розныя пагрозы для ўсёй Европы уяўляе, але у гэтым дакуменце размова пра аднаўленне тэрытарыяльнай цэласнасці і спыненне канфліктаў, якія існуюць у рэгіёне краінаў усходняга партнерства, звялася да такіх агульных пажаданняў, што трэба, маўляў, усё гэта рабіць у рамках міжнароднага права і стандартаў. Вось. Ці сапраўды гэта паўплываў Владзімір Макей на тое, што такія абцякальныя дыпламатычныя фармулёўкі былі выкарыстаныя, што не гаварылі пра Расію у гэтай выніковай дэкларацыі саміта. Сказаць цяжка, ён як бы сам гэта адмаўляе, але тое, што ён абяцаў міністру замежных спраў Сергею Лаврову на мінулым тыдні, што ніякай антырасійскай рыторыкі ён Беларусь на гэтым саміце ўсходняе партнерства не пацерпіць, і перашкодзіць ёй прыватнасці. Побач са мной знаходзіцца зараз калега з еўрапейскага радыё для Беларусі, Зміцер Лукашук. Мы разам былі на выніковай прэсавай канферэнцыі міністра Макея. Я б хацеў таксама яго папрасіць падзяліцца меркаваннем аб тым, што важнага сказаў і што не сказаў спадар Макей па выніках сённяшняга удзелу беларусаў у саміце ўсходняга партнерства. Брыфінг ці прэс-канферэнцыя спадара Макея была, ён стараўся быць даволі шчырым, але шчыры ў межах сваёй дыпламатычнай місіі. Таму ён не мог адказваць наўпрост на вострыя пытанні. Тым не менш, ён сказаў, што магчыма, зараз на дадзеным этапе у нас яшчэ не ўсё добра ў адносінах з Еўрапейскім Саюзам, стасункі толькі наладжваюцца, таму хуткіх вынікаў чакаць не трэба, але да наступнага саміту, гэта праз 2 гады, што, маўляў, Беларусь на яго прыйдзе з такімі дакументамі і падпіша такія дамоўленасці, пра якія будуць казаць усе і якія пойдуць на карысць і Беларусі, і Еўрапейскаму Саюзу. Што гэта будуць за прарыўныя такія дакументы, Макей не ўдакладніў, але хочу сказаць, што такім чынам ён адказваў на маё пытанне, калі ж усё ж такі будзе падпісана дамова аб спрашчэнні візавага рэжыма. Гэта значыць, калі візы для беларусаў стануць нарэшце па 35 еўра, а не па 60, і калі будзе падпісана базавая дамова з Еўрасаюзам, таму што Беларусь адзіная краіна, якая не мае пакуль што з Еўрасаюзам дамовы аб партнёрстве і супрацоўніцтве. І можна сказаць, што Макей ўсё ж такі пра шчырасць запытаўся, я ўжо ў яго, відаць, не пад запіс агульнае, ўжо амаль у спіну, пра тое, што ці ўдалося яму пагаварыць з кімсьці з украінскай дэлегацыі ці украінскай дэлегацыі з ім, а можа быць Пётр Парашенка, наконт лёсу затрыманага украінскага журналіста Паўла Шаройкі. Ён сказаў, што да, такая размова была на ўдакладняючае пытанне, і што? Ён сказаў, усё будзе добра, але што будзе добра канкрэтна і калі гэта будзе добра, не адказаў. Дыпламат. У любым выпадку дыпламат на такіх мерапрыемствах павінен трымаць твар, як кажуць, што Макей, я думаю, даволі ўдала і зрабіў. Зміцер, пра гэта вы пра вынікі беларускага ўдзелу ў саміце, а агульнае вашае ўражанне, чаго ён дамогся, ці ён стаў такі гэты саміт шараговым, ці ён стаў меней цікавым, чым папярэднія, ці ёсць нейкі канкрэтны плён, што можна патрымаць у руках? Я б не сказаў. Насамрэч, нягледзячы на тое, што Макей кажа, што на саміт гэты быў ледзь не самы лепшы за апошнія 7 самітаў, 8 гэты зараз, ён ледзь не самы лепшы, але мае ўражанні такія, што гэты саміт, кажучы, проста прахадны. Ён адбыўся, ён прайшоў, ён павінен быў адбыцца, але нічога такого прарыўнога ці нечаканага на ім не здарылася. Да, Арменія падпісала паглыбленую дамову аб супрацоўніцтве, але на гэтым усё.
прайшлі нейкія незначныя перамовы, пра якія нам падрабязнасці, можа быць, не кажуць, а можа і нема пра што казаць. Таму ўражанне сапраўды такое, што саміт прайшоў і прайшоў. Чакаем наступнага. Чакаем наступнага. Дзякуй вялікі. Гэта быў мой калега Зміцер Лукашук з еўрапейскага радыё для Беларусі. Вось, ну, хацеў бы сказаць, што, канешне, была і іншая інтрыга, не толькі звязаная з Арменіяй, з Беларусю, з тым прыедзе Лукашенко ці не прыедзе, была інтрыга, канешне, звязаная з Украінай. Украіна, а таксама Грузія, яны патрабуюць, яны настойваюць, каб на такім саміце прагучала прызнанне магчымасцяў еўрапейскай перспектывы для Украіны. І вось я хочу зараз гэта пытанне задаць майму калегу Расціславу Хоціну з украінскай службы радыё Свабода. Скажы, калі ласка, Расціслаў, ці ўсё-такі ўдалося украінцам, ну, прасунуць, наблізіць вот гэтую перспектыву еўрапейскую для сяброўства, менавіта я маю на ўвазе ў еўрапейскім звязе, бо это ўжо ёсць наступная мэта Украіны, якая мае і безвізавы рэжым з еўразвязам, якая падпісала пагадненне аб асацыяцыі. Ці наблізілася раней да вот той мэты давно пастаўленай сяброўства Украіны ў еўразвязе от цяпер на гэтым саміце? Ну ні, звичайно, в декларації саміту немає згадки про європейські перспективу для України. Що таке європейська перспектива? Це обіцянка, що одного дня, рано чи пізно, в майбутньому, але Україна буде членом Європейського Союзу. Так от цієї європейської перспективи в декларації Брюссельського саміту немає. Натомість є згадка про європейські устремління України, Грузії, Молдови, а також про європейський вибір. Ну, це вже кочує із саміту до саміту, від Риги до Брюсселя. От. Натомість Європейський Союз пропонує казати, що він каже, що зараз і не час для розширення. Тобто, ну, розуміють всі, бо ситуація складна в самому Європейському Союзі, поки що є втома від розширення. Тобто, от така ситуація. І цей саміт, як сказав Жан-Клод Юнкер, президент Європейської комісії, і не мав бути самітом розширення. Натомість пропонується все одно Україні працювати над домашнім завданням, виконувати угоду про асоціацію. Нагадаю, що вона зараз виконана тільки на 15%. Вона вступила в дію 1 вересня і вже на 15%, чи ще на 15%, тобто мало чи багато, це невідомо. От, так що робота ще домашня величезна. Є безвізовий режим, угода про асоціацію, зона вільної торгівлі. До речі, Україна з Європейським Союзом вже 43% товарообігу України припадає на Європейський Союз. А незабаром, це збільшилось, до речі, на третину цього року, а незабаром взагалі половина товарообігу України буде з Європейським Союзом. Так що це вже величезні досягнення. І зараз пропонується, от що далі, досягли вже цього, що далі? Європейські перспективи не дають, маємо вже те і безвіз, що далі? Пропонується те, щоб створити дорожню карту для можливої інтеграції України в Митний Союз ЄС, в енергетичний союз ЄС, в цифровий союз Європейського Союзу. І, можливо, також у майбутньому приєднання України ще до членства в ЄС, як вона стане колись, в Шенгенську зону, тобто, щоб Шенгенські угоди, вона стане частиною Шенгенського простору. Це от такі завдання зараз стоять. А також, важливо, ці конкретика така, це 20 цілей до 2020 року. Тобто, там є від модернізації української газотранспортної системи, до долучення України, Молдови до європейських електричних мереж, до підтримки боротьби з корупцією, до громадянського суспільства. Тобто оці всі речі, які зараз Україна конкретно таки виконує, це до 2020 року це має бути зроблено. І тоді це, до речі, теоретично могло б дати шанс українській владі, як вона і хотіла, планувала, у 2020 році подати заявку на членство в Європейському Союзі. Але то, як сказав, до речі, дуже гарно естонський прем'єр-міністр, а Естонія зараз головує в Європейському Союзі, Юрій Ратас, він каже так: треба все робити так, щоб навіть не маючи європейської перспективи, навіть не маючи обіцянки членства в єС, робити все ніби так, ніби є перспектива і ніби є обіцянка членства. Тобто робіть Україна все, що треба, і потім одного дня буде, коли зелене світло, він каже так, цитата, щоб понеділок ранці почати виконувати критерії, а п'ятницю ввечері вже на тижні і завершити, тобто швидко. Ну так і великі значні пропанови для України у рамках політики Всходнього партнерства і увогуле сувязяў, асоціації з Єврозв'язом, магчымасці сапраўды ёсць для України. Тут же важным было
і пытання яшчэ бяспекі, вот яна намагалася праціснуць у дэкларацыю нейкія дакументы тое, што працягваецца эта агрэсія, анексія Крыму працягваецца вайна фактычна на Донбасе, і гэта не атрымалася фактычна. Ні, в декларації саміту немає згадки про засудження російської агресії проти України. Натомість є згадка про регулювання конфліктів. Ну, йдеться не тільки Україна, там Крим, анексія там, чи конфлікт на Донбасі. Ну, а ясно, що є і Придністров'я ж в Молдові, є і Нагірний Карабах, є Південна Осетія, є Абхазія. Тобто ці всі заморожені конфлікти врегулювання із більшим залученням Європейського Союзу, там, де це можливо. Тобто, отаке є згадка. Агресія російська не згадується. Натомість, президент Європейської Ради Дональд Туск чітко засудив російську агресію проти України і анексію Криму на підсумковій прес-конференції після Брюссельського саміту. Тобто, от така ситуація поки що. І також є бажання підтримки з боку Європейського Союзу миротворчих зусиль з боку Об'єднаних Націй, ООН. Тобто, із Меркель, це президент Порошенко обговорював, що в принципі є підтримка з боку Європи миротворчих зусиль і миротворчого контингенту Об'єднаних Націй на Донбасі, а зараз про це багато говорять, так що от таке є, хоча одну, якщо брати формально, то Київ трошки може і розчарований, що не згадано засудження російської агресії, але з іншого боку є інші додаткові елементи. Ну дивіться, якщо б Київ наполягав дуже на засудженні, тоді, наприклад, Білорусь могла б заблокувати, сказати, ми не хочемо дратувати Росію, і тим більше, що Україна і Білорусь зараз посварилися, тобто Білорусь мала все повне право, так що ж ви там, типу, тому, розумієте, тобто це ясно могла бути якесь вето з боку Білорусі. Дуже сильно наполягала б там Вірменія там по Карабаху там чи Азербайджан, то там могла бути недомовленість по конфліктам. То розумієте, тут є дуже багато факторів, які впливали на те, що не з'явилися конкретно ці всі конфлікти там і немає в декларації засудження російської агресії проти України. Дякую вялікі Расіславу Хоціну, майму калегу з української служби Радіо Свабода. Ён, до речі, згадував про те, що Арменія тут досягнула сёння некаторых поспехаў. Может быть, мы пагутарым яшчэ прадстаўніком армянскай службы Радіо Свабода. А насамрэч, што б хацеў згадаць у сувязі з вот этими словамі пра міратворчую місію, пра магчымасць того, каб развіць яе гэтае пытанне вырашыць на Донбасе. Міністр замежных спраў Беларусі Владимир Макеев на мінулым тыдні заявіў, што Беларусь гатовая накіраваць міратворчы кантынгент на Донбас, тым, каб паспрыяць мірнаму ўрэгуляванню вайсковага канфлікту там на Донбасе. Ну, але на гэты момант, значыцца, ён толькі паўтарыў, сёння ён яшчэ раз паўтарыў свае словы з улікам таго, што калі гэтая місія будзе падыходзіць, калі з ёй пагодзіцца усе зацікаўленыя бакі. Вось. Ну і, канешне, магчыма, сапраўды істотным такім прарывам, які адбыўся на гэтым саміце, дасягнула Арменія. Арменія сёння падпісала пагадненне аб паглыбленым і шырокім партнёрстве з Еўрапейскім звязам. Ну, гэта, можна сказаць, такі аблегчаны варыянт асацыяцыі. Раней Арменіі заспрапаноўваў таксама падпісаць асацыяцыю прыблізна так за той самы перыяд, як і Грузіі. Ну, але Арменія уступіла таксама, як і Беларусь, у Еўразійскі эканамічны саюз, і Арменія адмовілася літаральна на папярэднім саміце ад падпісання, ну, фактычна гэта пад ціскам Расіі, пагадненнем асацыяцыі. Цяпер жа Серж Саргсян, прэзідэнт Арменіі, прыбыў на гэты саміт асабіста, у адрозненне ад Лукашэнкі, Александра Лукашэнкі. Ён прыбыў, і вось у 5 гадзінаў, літаральна некалькі хвілінаў таму, ён падпісаў вось гэтае важнае рамачнае пагадненне, якое не з'яўляецца, я скажу, пагадненнем аб асацыяцыі, там не дае палітычных абавязанняў, але таксама дае розныя важныя перспектывы для развіцця Арменіі, супрацоўніцтва яе з Еўрапейскім звязам. Магчыма, не на такім узроўні, як вось тое, што гаварыў Ростислав Хоцін пра Украіну, але тым не меней і эканамічныя, і нейкія палітычныя сувязі будуць развівацца, ну, нягледзячы на тое, што Арменія па-ранейшаму застаецца і не адмаўляецца ад сяброўства в Еўрапейскім эканамічным саюзе і у
і ад сяброўства, скажем так, вайсковага з Расіяй у такім вайсковым блоку. Што яшчэ хацеў сказаць з нагоды вось сённяшняга саміту. Ён быў таксама адзначаны тым, што тут у Брюсселі прайшло 3 акцыі, прысвечаныя Беларусі. 3 такія пікеты. Першы пікет быў учора. Палітычныя ўцікачы, дыяспара беларуская, літаральна вось тут, у некалькіх кроках ад гэтага будынка, сабраліся з плакатамі, транспарантамі з заклікам да еўрапейскіх уладаў, да кіраўніцтва развязу не працягваць такую ўжо прыязную палітыку да Александра Лукашэнкі, не запрашаць яго сюды на саміты, хоць ён і не прыехаў, а перагледзець эту палітыку, рабіць больш строгі такі ціск на беларускія ўлады, каб не было палітвязняў, каб не парушаліся правы чалавека, каб былі свабодныя выбары. Вось сёння ж крыху далей ужо, у іншым крыху месцы, але таксама паблізу еўрапейскага парламенту, Еўрапейскай камісіі была праведзеная дэманстрацыя памяці зніклых апанентаў Александра Лукашэнкі, Віктара Ганчара, Юрыя Захаранкі, Анатолія Красоўскага, Дмітрия Завадскага, а таксама загіблых у трагічных умовах апанентаў беларускага кіраўніцтва цяперашняга. І трэцяя акцыя каля сценаў Еўрапарламенту ад 16 гадзіне дня прайшла з ініцыятывы літоўскіх дэпутатаў Еўрапарламенту, якія заклікалі вось такім чынам пікетам прыцягнуць увагу да таго, што беларускае кіраўніцтва будуе электрастанцыю, атамную электрастанцыю ў Астраўцы зусім недалёка ад літоўскай мяжы, парушаючы міжнародныя стандарты, Орхускую канвенцыю, не слухаючы пратэстаў, якія гучаць з літоўскага боку. Я размаўляў з міністрам замежных спраў Літвы Лінасам Лінкавічусам, і ён сказаў, што яны хочуць, літоўскі бок хоча, каб у еўрапейскіх дакументах вельмі дакладна было прапісана асуджэнне вось такой палітыкі, што беларускі бок не рэагуе на гэтыя заявы, на патрабаванне літоўскага боку, што ён не ўлічвае пажаданняў бяспекі. Вось, тым не менш, гэта працягваецца такая палітыка. Вось да мяне падышоў, дзякуй вялікі, Гары Тармазян, директор армянской службы Радио Свобода. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Вот вы только пришли с подписания документа. Расскажите, в чем значимость вот этого документа для Армении и приближает ли он ее к европейской перспективе? Вы знаете, после того, как в 2013 году Армения отказалась подписать вот это соглашение с Евросоюзом, очень такое расширенное, такое большое соглашение, после того, как Россия как бы не разрешила, фактически угрожала Армении, значит, что будет не очень-то хорошо, если вы подпишетесь с Евросоюзом. Армения наконец решилась подписать другой договор, соглашение, которое немножко не так уж глубокое, но очень тоже интересное соглашение. Армения и Евросоюз сейчас приблизились намного. Я бы сказал, что это не перспектива, не дает перспективу Армении стать членом Евросоюза, но это очень хорошее соглашение для армянской экономики, для армянского общества, так как Армения обязуется, значит, совершать реформы права человека, демократических институтов, а также в экономике, а Евросоюз со своей стороны обещает сделать инвестиции, помочь Армении, армянской экономике. Так что я думаю, что все выигрыши. О каких конкретно областях вот Армения может ожидать помощи со стороны Европейского Союза? Ну, самое главное, это, значит, инвестиции в Армению, в армянскую экономику. Ну, вы знаете, что Армения имеет очень большую диаспору в Евросоюзе. Вот, допустим, 700 тысяч армян проживают сейчас во Франции. И у армян очень такие тесные связи с Францией, с Бельгией. И очень часто мы видим французских армян приезжают в Армению, там у них тоже маленькие там бизнесы, очень часто едут в Армению, туризм очень развит. И в этом смысле армяне очень надеются, что Евросоюз поможет как бы
вытолкнуть армянскую экономику с этой кризисной ситуации. Самая большая надежда – это создать рабочие места, что европейские эти компании могут приехать в Армению, приезжать в Армению, открыть там свои офисы, свои бизнесы и создать новые рабочие места. Это самая главная надежда армянских руководителей. Но мы знаем еще, что вот армянская экономика есть вот новая, очень сильная, очень быстро развивающая отрасль. Это отрасль высоких технологий. Армянские программисты очень известны во всем мире, и в этом смысле Евросоюз очень может помочь. И они тоже нуждаются в программистах. Ну, знаете, в Европе очень дорого нанять программиста, ты должен платить очень большие зарплаты, а армянские программисты, так же как в Беларуси, они готовы за несколько тысяч долларов сделать чудеса. То есть, скажите, извините, а все-таки в правах человека, в выборности властей, разделении властей, вот это Европейский Союз может повлиять? Да, вот самое главное, Армения обязуется вот обеспечить, во-первых, защищенность прав человека, во-вторых, сделать реформы, значит, в демократических институтах, самое главное, обеспечить независимость судов от исполнительных властей. Вы знаете, там право телефона, да, вы можете, то есть любой там, я не знаю, начальник может позвонить и судье и сказать, вы знаете, что вот надо судить вот так или так. Или все решается не на суде, а, значит, в офисах. Ну, так что Евросоюз, в общем-то, согласно вот этих соглашений, Армения обязуется устранить всякие там коррупционные риски и, в общем-то, обеспечить независимость судов, судебных властей. Вот так. Спасибо большое, Гарри. Гарри Тармазян, директор армянской службы Радио Свобода, был з нами у ефірі, підводив виніки для Арменії сьогоднішнього саміту Європейського Сходнього партнерства розв'язує сапраўды для Арменії проривний саміт. Вона підписала важную домову об поглибленном усеобдимном партнерстве з Європейським Зв'язом. Это такое міні-погоднення об асоціації. І Білорусь таким чином, виглядає, що займає опошнє місце у рейтингу цих 6 країн Єврозв'язу. І вона навіть не має домови такой широкой домовы об супрацоўніцтве з Еўразвязам, дзейнічае старая, яшчэ савецкая дамова. І я хотел бы завершить нашу размову, вернуться зноў до Беларусі, запросить сюды до микрофона беларускую журналистку Ольгу Томашевскую. Ольга Томашевская разом тут сапраўды великая группа беларускіх журналистов приехала, и державных СМИ, и недержавных СМИ, и якія самостойно, могу сказать, что довольно шмат, калі ласка, Ольга, шмат журналистов приехала державных, хотели там забрать им и дать все пытания на прессовой конференции Макея, довелось выпрошивать. Скажите, Ольга, вы приехали по чьей подтримці, и как вы оценили организацию этого саммита и выники для Беларуси? Ну, я приехала при поддержке Open Media Hub. Это журналистская организация, которая поддерживается Thomson Reuters. И достаточно большая делегация, не только из Беларуси, но и из всех стран Восточного партнерства журналистов. Я могу говорить об организации, которая была для журналистов работы, которая на очень высоком уровне. И сама организация саммита, здесь удобно работать, здесь есть все необходимое для работы. Хотелось бы побольше интервью on the record с представителями Европейского Союза, но понятно, что это дипломатия, и не всегда они готовы и хотят говорить on the record, потому что очень много чувствительных вопросов обсуждается, и стараются люди быть осторожными, их можно понять, но нам хотелось бы знать больше. Какие секреты вы все же выведали тут по час своей працы? Ну, секретов, к сожалению, немного, но с моей точки зрения очень положительный момент, что все-таки Беларусь будет продвигаться к сотрудничеству с Европейским Союзом, потому что это, в общем-то, единственное, что может изменить
ситуация в нашей стране к лучшему. В основном экономической занимаюсь журналистикой. И, конечно, то, что у нас сейчас на европейский рынок поставляются фактически в основном нефтепродукты, это очень неправильно. Это делает нас уязвимыми, потому что нефтепродукты мы получаем в России. И как только Россия прекращает нам доступ к нефти, в смысле нефти мы получаем в России, как только мы теряем доступ к российской нефти, мы сразу становимся очень уязвимыми, нам практически нечем торговать. Нам нужно как-то научиться выходить на европейские рынки. Поддержку мы здесь можем получить. Я специально вчера спрашивала у европейских дипломатов и у представителей БРР. С точки зрения Европы достаточно скромная, потому что сейчас нет готовности, пока мы не являемся членами ВТО, как-то поменять условия торговли с Европейским Союзом. И все, что мы можем сделать, это развивать наши предприятия, делать их продукцию конкурентоспособной. И для того, чтобы эта продукция была конкурентоспособной, должны быть конкурентоспособные управления в этих предприятиях. То есть нужен современный европейский менеджмент. Европейский банк реконструкции и развития готов в этом помочь. На мой взгляд, это очень хорошо. И есть надежда, что маленькими шагами, но благодаря сотрудничеству с ЕС, мы будем продвигаться к какому-то лучшему состоянию нашей экономики. А на вашу думку, Вольга, вось тое, што беларускія ўлады пакрыху аднаўляюць дыялог, папраўляюць і прыязджаюць сюды, ведуць размовы, это, напэўна, паўплывае на эканамічныя адносіны. А як это паўплывае на дэмакратызацыю, на свабодныя выбары, на правы чалавека? Ці ёсць пазітыў? Я считаю, что источником демократии во многом является средний класс, который у нас сейчас в какой-то мере формируется молодыми людьми, которые с юношеских лет начинают делать бизнес. В основном это, конечно, айтишники, которым не нужно вкладывать деньги в какие-то станки и заводы, они легкие с компьютером, и они могут работать из любого места, но с ними начинается наша новая экономика, и они очень хороши, кстати, в экспорте. И они думают совершенно в других категориях. То есть, когда есть люди, у которых есть какой-то доход, которые готовы, которые влияют на экономику, они тем самым могут повлиять и на политику. И демократия возможна, когда этих людей будет много, они будут активно защищать свои интересы. И когда будет экономичная интеграция, и политичная, и разные связи с Евразиазом, это так само будет сприять демократизации. Хотелось бы. Так, хотелось бы, и так сапраўды хотелось бы, каб тое, што Беларусь вядзе дыялог складаны, аднавіла гэты дыялог пасля 20 гадоў фактычна вельмі кепскіх адносін і прызнання фактычна ніводных выбараў пасля 94 года сумленнымі і справядлівымі з боку Еўрапейскага Саюзу. Фактычна пасля таго, што Еўрапейскі звяз уводзіў вялікія санкцыі і эканамічныя, і палітычныя, і візавыя, і маёмасныя супраць Александра Лукашэнкі і ягоных чыноўнікаў, ягоных сыноў, найбліжэйшае атачэнне. Тут дзейнічалі санкцыі даволі доўга, і толькі вайна в Украине, аннексия Донбассу, аннексия Крыму, война на Донбассе привели до изменения ситуации в регионе, что европейские влады полічили, что уже Александр Лукашенко это не есть апошний диктатор Европы, что есть уже іншыя, горшыя политики, у прыватнасці Владимир Путин, и треба развивать гэтые дачыненні і з Беларусью, з беларускім кіраўніком таким, які ён ёсць на сёння. А з іншага боку Александр Лукашенко таксама зразумеў, что для того, каб асцерагчыся, скажем так, ад усходу, ад ціску і магчымай пагрозы з России, трэба сябраваць з Захадам, трэба лавіраваць. І вось гэта працэс лавіравання, працэс размоваў асцярожна, са ступак, з аднаго боку другога працягваецца. Чым мы і былі сёння сведкамі на саміце ўсходняга партнерства, які прайшоў сёння і літаральна некалькі гадзін таму завяршыўся у будынку Еўропы, у палацы Еўропы, у сталіцы Бельгіі, сталіцы Бельгіі, Брусселі. Вось за гэтым самітам за вами сачыў Валер Каліноўскі, ваш карэспандэнт Радыё Свабода, пісаў на сайт, рабіў стрымы, сустракаўся з беларускай апазіцыяй, з палітыкамі, якія тут таксама прысутнічалі, з дэпутатамі і міністрамі, якія ўдзельнічалі. Вось паслухаю беларускі бок і з чым в прынцыпе гэтай працай задаволены. Арганізацыя была на вышэйшым узроўні. Хочу толькі сказаць, што вельмі былі жорсткія, цікавыя меры бяспекі, былі гелікоптеры, былі конная паліцыя, былі бронетранспортеры,
транспорцёры, аўтаматнікі, всюды перакрыта калючым дротам гэты раён быў, таму што вялікая колькасць першых асобаў з усіх краінаў Еўропы прыехалі. Беларусь жа на гэтым саміце прадстаўляў не Александр Лукашенко, якого ўпершыню з 2009 года запрасілі сюды, а міністр замежных справаў Владимир Макей. Ну, на гэтым будзем завяршаць наше падвядзенне вынікаў саміта ўсходняе партнерства. Будуць вынікі падводзіць яшчэ і іншыя калегі на выданнях, у розных выданнях, і на радыё, тэлебачанні, і на сайтах. А я з вамі развітваюся, шаноўныя гледачы. З вамі працаваў на саміце ўсходняе партнерства Валер Каліноўскі.